У Гомелі прымаюць меры, каб скараціць чэргі ў паліклініках. Адміністрацыя ўстанов аховы здароўя павінна забяспечыць дзяжурства адказных адміністратараў, у абавязкі якіх будзе ўваходзіць тлумачэнне парадку медыцынскага абслугоўвання і відаў папярэдняга запісу, у тым ліку і праз інтэрнэт. Змены тычацца і графіку, работы дыягнастычных кабінетаў і лабараторый. Тэму працягне Яўген Пабалавец. Светлана Мішурова з дачкой Елізаветай наведваюць паліклініку часта. Дзяўчынцы 2,5 гады і па восені трэба ісці ў дзіцячы сад. З новай сістэмы работы з пацыентамі, гаворыць Светлана, на праходжанне пэўных працэдур неабходна не так шмат часу, як раней. Запіс можна зрабіць і праз інтэрнэт, у самой паліклініцы прайсці ўсіх урачоў без чаргі. Я к педіатру, я все время по интернету записываюсь, к окулисту я записывалась по интернету. Всегда приходит подтверждение, что моя заявка прошла на мой электронный адрес. И мы все время приходим в этот день. Да, всегда карточка наша на месте, всегда мы к врачу приходим в наше время. Для тых гамельчан, хто не мае магчымасці зрабіць запіс па інтэрнэце ці проста не ведае, як гэта зрабіць, арганізавана дзяжурства адказных адміністратараў. Гэта загадчыкі філіялаў ці іх намеснікі. Кіраўніцтву паліклінік трэба забяспечыць дзяжурства адказных адміністратараў з 7 гадзін раніцы. Яны павінны тлумачыць гамельчанам парадак медыцынскага абслугоўвання і відаў папярэдняга запісу, у тым ліку праз інтэрнэт. Да таго ж праводзяцца трэнінгі пра правілы зносін з пацыентамі. Новыя падыходы ў рабоце таксама прадугледжваюць арганізацыю работы дыягнастычных кабінетаў з 8 до 20 гадзін, а клініка дыягнастычных лабараторый па індывідуальным графіку. У некаторых паліклініках рэалізуюцца і іншыя формы работы з наведвальнікамі. Не трэба, як раней, самастойна запісвацца на прыём да розных урачоў у журнале. Зараз можна звярнуцца ў рэгістратуру і атрымаць адзін талончык. Введзён талончык, які ім дазваляе схематычна, мы распределілі хірурга іменна в такой паслідоўнасці, кожнаму выдаецца. И он потом в этой последовательности будет проходить этих специалистов. И уже лист самозаписи ему не нужен, и время подбирать не нужно. Это удобная форма. Причем у нас медицинские сестры, или если это сложно, учитывая наши 4 этажа, помогают санитарочке перенести карточку. Пациенту застанется только переходить с одного кабинета врача до другого, что значно скорочает час. За 2 тыдні работы у новых умовах тут оформили доведки каля 200 человек. До речи, во всех поликлиниках Гомеля зараз денежная одинная система работы регистратур с 7 годин раницы до 8 годин вечера. Записаться на прием до врача можно, як и ранее, по телефоне. В любом случае, хотелось бы сказать, что пациенты, если возникают конфликтные ситуации, должны обращаться к заведующим филиалами своих поликлиник, к заместителям заведующих. Это те люди, которые нацелены на решение их проблем. И они уже подумают, придумают, как разрешить ту или иную ситуацию. Яшчэ адзін з падыходаў да павышэння якасці і даступнасці медыцынскага абслугоўвання насельніцтва – пошук новых памяшканняў. Да прыкладу, можна выкарыстоўваць у якасці паліклінік свабодныя плошчы прадпрыемстваў альбо інтэрнатаў. Гэта і іншыя прапановы як ад спецыялістаў, так і ад грамадзян будуць абавязкова ўлічвацца і рэалізоўвацца на практыцы ў бліжэйшай перспектыве. Яўген Пабалавец, Ігар Марышынка, Тэлерадыёкампанія «Гомель».